На шостым годзе пасля рэвалюцыі дагэтуль палітызаванымі засталіся такія найбольш людзі прынцыповыя ў непрыманні рэжыму і кампрамісам з ім. І натуральна, што гэтыя людзі у пераважнай сваёй большасці не схільны да падтрымкі дыялогавых кампрамісных і іншых такіх вось сцэнароў, варыянтаў. Мы мала чуем голас пра дэмакратычных беларусаў з Беларусі, якіх там больш, чым у дыяспары. Я чамусьці думаю, што іх меркаванне можа быць бліжэй да меркавання Марыі Калеснікавай. Апытанкі грамадзянскай думкі ў Беларусі настолькі, наколькі можна давяраць, усё адно паказваюць даволі відавочна, што падтрымка санкцый знаходзіцца на мінімуме. Апошнія лічбы, якія я бачу ў апытаннях Chatham House, мне здаецца, а можа гэта было пытанне нейкія Філіпа Беканова, але ўсё адно яны паказвалі, што падтрымка санкцый там у зоне каля там менш за 10%, а агульна пашырэння санкцый, так, далейшага пашырэння санкцый. І з гэтага можна зрабіць выснову, што падтрымка ідэі пра пэўную камунікацыю, пра пэўны дыялог яна большая.